гэтая сістэма, як бы Лукашенко не жадаў, без яго яна выбудавана пад аднаго чалавека, яна без яго не працуе. Тут залежыць усё ад стана здароўя Лукашэнкі, тут залежыць ад хода вайны, але тое, што гэта хутчэй ужо ўсё ж такі заканчэнне ў той ці іншай ступені гэтага рэжыма, гэта відавочна. Но што тычыцца заканчэння, гэта можа фаза працягвацца 2 гады, можа працягвацца 5 гадоў, можа працягвацца 10 гадоў, можа працягвацца 2-3 месяцы. І тут ёсць шэраг такіх фактараў, што прадказаць нешта абсалютна немагчыма. Галоўная задача на дадзены момант Лукашэнкі, і гэта галоўны фактар стабільнасці гэтага рэжыма, гэта тое, што ў Беларусі няма ваенных дзеянняў, што не наносіцца удары на тэрыторыі Беларусі. Іншае. Вось гэта дае дадатковую стабілізацыю, гэта стабілізуе гэты рэжым. Калі гэтыя фактары знікнуць, а яны ў гэтых умовах могуць знікнуць у любы момант, ну тады могуць пачацца вельмі сур'ёзныя змены у любы момант і не абавязкова ў пазітыўным накірунку.